спявае Смалявіцкі край. Вясёлыя і гарэзлівыя, энергічныя і радасныя. Я коня поить не буду, бо я жонка не твоя. Я коня поить не буду, бо я жонка не твоя. Песні ансамбля «Пасах» Зеленаборскага сельскага дома культуры. Ой, поеду я, да на той хутор я дзяўчыначку засватаю. Дзелімся добрым настроем і выдатнымі песнямі. Ой, дзяўчына, чыя ж ты, гуляці. А наш эксперт па культуры беларусаў Іван Іванович Крук распавядзе, як засцерагчы сябе ад няшчасцяў і ад злых духаў і што значыў абярэг для нашых продкаў. Усё гэта сёння ў фальклорным шоу «Спявае Беларусь». Добрый дзень, паважаныя тэлегледачы. Мы рады вітаць вас каля тэлеэкранаў. Фальклорнае шоу «Спявае Беларусь» у гэтыя святочныя дні дзеліцца з вами добрым настроем і прыгожымі беларускімі песнямі. Мяне завуць Сергей Выскварка. Я Ларыса Мятлеўская, і сёння мы будзем спяваць у Смалявіцкім раёне Мінскай вобласці. Сустракайце народны ансамбль песні «Пасах» Зеленаборскага сельскага дома культуры. Госцікі, дарагія, шановныя, шчыра вас вітаем і запрашаем у наш дом культуры. Праходзьце, калі ласка. Дзякуй за такую цёплую сустрэчу ў зімовую сцюжу, але давайте пазнаёмімся. Хто у вас кіраўнік вашага ансамбля? З вашага дазволу я адкажу на вашы пытанні. Мяне завуць Валерый, прозвішча маё Гусеў, і я кірую нашым калектывам на пару з шаноўнай Аксанай Михайловнай Лушчык. Справа ў тым, што гэты калектыў создавала калісьці моя старэйшая сестра, наша з Владимиром старэйшая сестра Людмила Клініцкая. Ён з'явіўся, дзякуючы ёй, шмат гадоў таму, і яна была музычным кіраўніком гэтага калектыву шмат год. А мы з Аксанай Михайловнай толькі 4 апошнія гады кіруем. Ну, звычайна свае канцэрты мы пачынаем з песні беларускай народнай «Цвіла ружа пры дарозе», таму што яна падабаецца нашым удзельнікам калектыва і таксама гледачам. Ну дык заспявайце, калі ласка.
Гісторыя калектыву пачалася ў 1980 годзе. Народны ансамбль песні «Пасах» быў створаны Людмілай Віктараўнай Кляніцкай як жаночы вакальны гурт пры прафсаюзным клубе торфапрадпрыемства ў пасёлку Зялёны Бор. За час свайго існавання склад і рэпертуар калектыву неаднаразова мяняліся. Спачатку ў ім спявалі маладыя жанчыны. Час ішоў, і да сваіх маці далучаліся іх дзеці. Яны захавалі духоўнае багацце старэйшага пакалення, захавалі сваю спадчыну. Сёння калектыў з вялікім поспехам выступае на мясцовай сцэне, прымае актыўны ўдзел у раённых мерапрыемствах, дае выязныя канцэрты. Скажыце, калі ласка, вельмі цікавая назва ў вашага калектыва «Пасах». Я ведаю, што гэта самае лепшае, што было ў бацькоў, якія давалі за дачкой. Гэта карова, свіня, там Можа, і не лепшае, можа, тое, што было, тое і далі. Ага. Пасах і ёсць пасах. А чаму вы так назвалі свой калектыў? Калі настаў час атрымаць ганаровае найменне народны аматарскі калектыў, перад намі ўстала пытанне, як наш калектыў будзе называцца, таму што гэта быў проста вакальны гурт. Наш калектыў быў такі шматузроставы, і дзеткі таксама спявалі. Вось Настасья стаіць, якой тады было 13 гадоў, вось Володя наш саліст стаіць, якому таксама тады было 14, мабыць, гадоў. Атрымалася так, што маці перадалі свой спеўны досвед сваім дзецям, і дзеці заспявалі разам. Ну, вось таму і назва. Выйшаў такі «Пасах». самы такі незвычайны спеўны пасах. Так. Ну так. Зараз зіма ў нас на двары, і будзе, відаць, самы час праспяваць добрую песню на словы Авер'яна Дзеружынскага «Мяцеліца». Метелица, ой, метелица, все дорожки замела. Як не девчине, ехать любим до села. Як не девчине, ехать любим до села. Я стяжиночки свою затем растоплю. Ведай, миленький, тебя вкусно я люблю. Ведай, миленький, тебя вкусно я люблю. Метелица, ой, метелица, все дорожки замела. Як не девчине, ехать любим до села. Метелица, ой, метелица, отгуляла и пошла. А веселенько, едем с песней до села. А веселенько, едем с песней до села. А веселенько, едем с песней до села. Зялёны Бор – пасёлак у Смалявіцкім раёне Мінскай вобласці, утвораны ў 1948 годзе як рабочы пасёлак на базе торфапрадпрыемства «Смалявіцкае». Уся яго гісторыя і жыццё непарыўна звязаныя са станаўленнем і развіццём мясцовага торфапрадпрыемства. Але людзі тут не толькі ўмеюць добра працаваць, але і здольныя адпачываць з душою. Пасёлак Зялёны Бор, у які вы прыехалі сёння, па гістарычных мерках даволі маладое месца. У гэтым годзе мы адзначылі 70-гадовы юбілей. Сюды з'ехаліся людзі са ўсяго былога Савецкага Саюзу, таму што тут адчынілася новае прадпрыемства па здабычы торфу для Жодзінскай цеплаэлектрастанцыі. У нашым калектыве народным ансамблі песні «Пасах» таксама ёсць людзі, карані якіх у Карэліі ці, напрыклад, у Башкірыі. Калі вы ехалі да нас, вы, магчыма, заўважылі, што у наваколлі Зялёнага Бора няма палёў. Мы знаходзімся ў лесе. Наша наваколле гэта лясы і балоты, таму у нас вельмі шмат ягад і грыбоў. Гэта і чарніцы, і журавіны, і суніцы, ўсё тут ёсць. Мужчыны граюць, дзяўчаты спяваюць. І пасярод адзін такі спяваючы кавалер. Я думаю, што это будзе любімец нашых тэлегледачоў.
Может, есть такая песня, где он у вас солирует, где он такой галоўны? Есть в нашем репертуаре, конечно, есть такая песня, жартовная песня, и не одна нават, але эта песня, у якой наш Володя вельмі колоритно себе мужичка такого представляет. И песня так и называется «Мужичок-помощник». Яна жартоўная, і там Жартоўная мужик песня. такі добры гультай. Так, гультай, які ляжить под дубочком у саду, и до жонки своей ісці допомагати їй не хоче. На самой справе нормальный мужчина. Попрацаваў на працы, дома нечага працаваць. Як і всі ми, да? От уже. Як Во усе всьому ми. кабіту. Так. Сонейка на небе, жаре припякае, соловейка в поле весело спявае. А я у садочку ляжу под дубочком, жонка мяне лае, домой не пускае. А я у садочку ляжу под дубочком, жонка мяне лае, домой Не пускае. я ж не будто пчелка, где-нибудь присяду, сюда я поспею, все зроблю до ладу. Ты ж гультай на печи, греешь себе плечи, а карик покличу, все ворот не лічиш. Ты ж гультай на печи, греешь себе плечи, а карик покличу, все ворот не лічиш. А я табе, жонка, допомог поснедать, у талерка пуста, ці ж табе не відать. П'ю я салаходик, аж вирвався кузик, поколь я змарився і спать повалився. Ой, ж мой миленький, а такой подмоги только засталося протянуть не ноги. Без меня не чуешь, тут засумуешь, що ж робить не станет, як меня и не станет. Без меня Ти чуєш, кутка засумуешь, що ж робить не станет, як меня не станет. а я тобі, жонка, та ти поховаю, і напевно стинці трошки повздихаю. А після знайду я собі молодою, як я не кохала, звать частовала. А після знайду я собі молодую, як я не кохала, смачно частовала. Соненька на небі греє, припікає, соловейко в полі весело співає. А я у садочку ляжу под дубочком, жонка мяне лає, домой не пускає. А я у садочку ляжу під дубочком, жонка мене лає, домой не пускає. А я у садочку ляжу під дубочком, жонка мене лає, домой не пускає. Ну просто не хапае вам у музычны, так сказать, склад одной жанчыны. І будзе такое раўнавага. Якую-нибудь скрипачку. Я могу. Не, Лариса, наши телегледачи чекают еще много выпусков нашей программы, поэтому тебе мы тут не покинем. А вот некую скрипачку треба им сосватать, может быть... У вас не женатые есть, до З речі? університету культури. Володя наш соліст. О, до такого солиста, я думаю, будет шарга теперь. Ну что, теперь наступную песню еще одну, коль ласка. І гэта песня будзе, а я бачыў. Невесту выглядал. А я бачив, як ти волигнала, хотів тебе зачепити, ти пані стояла. А ти бачив, як я волигнала, хотів мене зачепити, по матці стояла. Я тебе не зачепив, а
А ці есть у вас вот в вашем репертуаре хоть одна песня, которая от самого початку, от створения ансамбля засталась досюль з вами? Ёсць, канешне, ёсць такая песня, мабыць, і не одна, але такая песня ёсць, напрыклад, гэта песня «Ой, на гары два дубкі». Калі на гэтай сцэне адбывалася святкаванне 70-годдзя нашага пасёлка, на гэтую сцэну былі запрошаны усе былыя удзельнікі нашага калектыву, а іх за 38 год ужо было больш за 60 чалавек. Прайшло праз наш калектыў. І калі ўсе гэтыя жанчыны выйшлі сюды, ну не ўсе, канешне, але іх было даволі шмат. І без усялякай рэпетыцыі мы пачалі граць гэтую песню, і ўсе пачалі спяваць сваімі галасамі. Першым голасам, другім і нават трэцім. Гэта было шыкоўна. Так давайте заспеваем. Ой, на горы два дубки, ой, на горы два дубки, ой, на горы два дубки, накинулись дубки. Ой, на горы два дубки, накинулись дубки. Ветер дубки хистает, ветер дубки хистает, ветер дубки хистает, хистает, вот и девку пытает. Ветер дубки хистает, хистает, вот и девку пытает. Ой, дзяўчына, чыя ж ты? Ой, дзяўчына, чыя ж ты? Ой, дзяўчына, чия ж ты, ці ты любиш гуляці? Ой, дзяўчына, чия ж ты, ці ты любиш гуляці? Не пытайся, чия я, не пытайся, чия я, не пытайся, чия я, як ти любиш виду я. Не пытайся, чия я, як ти любиш виду я. А я дочка мамчина, а я дочка мамчина, а я дочка мамчина, мамчина, целоваться навчена. А я дочка мамчина, мамчина, целоваться навчена. Ой, на горы два дубки, ой, на горы два дубки, ой, на горы два дубки, накинулись дубки. Ой, на горы два дубки, накинулись дубки. Скажите, калі ласка, а ці ёсць у вашым рэпертуары ўвогуле такія песні, якія спявалі вашыя бабулі, матулі? Канешне, такія беларускія народныя песні, асабліва любімыя намі, ёсць. І калі мы, напрыклад, збіраемся на дзень нараджэння кагосьці з удзельнікаў нашага калектыву, абавязкова мы спяваем адну з нашых любімых песень, якая называецца «Туман ярам». Гэта вельмі прыгожая песня. І я думаю, што яе ведае ўся Беларусь, яе трэба заспяваць, каб і ў нашай праграме яна таксама гучала. Туман ярам, ярам долиною, туман ярам, ярам долиною. За туманом, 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 за т
воду брала, ты упустила золотое дерца, ты упустила золотое дерца. Засмутила вся закова сердца, засмутила казакова сердца. А что ей ядерца достанет, а кто что ей ядерца достанет. Той со мною на рушничку станет, той со мною на рушничку станет. Отозвался казак молоденький, отозвался казак молоденький. Я что ей одеться достану, А я что ей ядерца достану? я и с тобою на рожничку стану. Я и с тобою на рожничку стану. Яром долиною туман яром долиною. Лепей буду море пясок есть, и лепей буду море пясок есть. Чим с тобою на посаде сесть, и чим с тобою на посаде сесть. Лепей буду море поринать, и лепей буду море поринать. Чим с тобою Чим з дня любим на рушничок стати. Вот эта песня. Браво, Лариса заспевала! Забыла, правда, слово. А я ведаю, что есть одна песня, про которую сказали, коли її не буде, то хтось із ваших удельників навіть і співати не буде. Так, гэта наша шаноўная Антаніна. Яна кажа, што калі мы не будзем сёння ў канцэрце спяваць гэтую маю любімую песню, дык я нават і не прыйду выступаць. И на репетиции не пойдя. Ой, какая А что за гонористая. песня? Что за песня? Песня очень интересная, веселая, заводная, жизненная. И там сказано, что женщина не должна бросать мужчину ни при каких обстоятельствах. Вот так. Ну так вы нам заспеваете сегодня? Конечно. Ехал я на коне, кося воду брала, ехал я на коне, кося воду брала. Загляделась на яся, я его разлилась, загляделась на яся, я его разлилась. Касенька, ты моя, напой коня. Касенька, ты моя, напой коня. Я коня поить не буду, бо я жонка не
гэта фальклорнае шоу «Спявае Беларусь». І мы ў гасцях у народнага ансамбля песні «Пасах». А зараз мы вам пакажам чарговы спосаб завівання беларускай наміткі. Ужо на нашай Аксаначцы ёсць чапец. І, дарэчы, такая вот прычоска з таким хахлаком называется каблучок. Каблучок. Так. Цяпер трэба надзець кібалку, потым будзеце бачыць, навошта на трэба. Спосаб цікавы. Мне пашчасціла яго знайсці ў Любанскім раёне. І той, хто глядзіць нашу праграму не першы раз, заўважыць, што ён незвычайны гэты спосаб. Замужнія жанчыны насілі наміткі, яна ўжо павінна была заўжды прыбіраць валасы. Тут трэба першая шпілька. Так, ну што? Каб нам, так сказаць, закрапіць пояс. Ну, гэта сур'ёзная справа, якая рыхтавалася няспешна. Вы ведаеце, што не, жанчыны вельмі хутка за сербаў так здзіўляўся, што вельмі складаныя спосабы завівання, а жанчыны за 5 хвілін спраўляліся стварыць сабе. Этнограф сербаў у 19 стагоддзі. Так, ён быў на тэрыторыі сучаснага Салігорскага раёна, запісваў вельмі шмат там і фатаграфаваў нават. Вот так. Адны з першых фотаздымкаў. Гэта намітка, колькі метраў даўжыня гэтага Прыкладна галаўнога 5 метраў тут. 5 метраў. А шырыня? А шырыня можа быць розная, яна тут у залежнасці ад мясцовасці. І хутчэй за ўсё залежала шырыня наміткі ад красён, которые былі ў гэтай мясцовасці. Цяпер мы робім ззаду вузел. Калі астатнія наміткі вельмі часта пачынаюцца, накладаюцца на галаву як хустка, то гэта вот такі спосаб, і мне ён нагадвае крышку народ сету. Гэта такая этнаграфічная група эстонцаў. Ого! Вот. І у іх падобны спосаб, ну, знешне падобны. Хаця яны зусім не так гэта робяць. Ах! Вот, Так, добренько, трэба трымаць гэты хвост. Уявіце сабе, што жанчына адна магла на сабе навіць намітку без нічой дапамогі. А цяпер яно складаецца ў 4 разы, каб уже стварыць саму форму галаўнога ўбора. Так. Спачатку на низ ідём. Гэта такі складанасць ёсць у тым, што яна вельмі даўгая. Вот і першая шпілька патрэбна, каб трымалася ўсё. Вось так, гэта форма. Яшчэ маглі падкладаць тканкі спецыяльна, вот сюды падкладаліся, каб гэта вот частка трымалася. Або падкрухмальвалі, да, або падкрухмальвалі тканіну. Цяпер ужо ў 8 столах складаецца. Так. Ой, якая ружа зверху атрымалася ўжо. Вот цяпер трэба яшчэ адна шпілечка. Цяпер яно запраўляецца. Вось тут вельмі цікавы момант. Куды запраўляюцца? Каб роўна гэта было. А гэта ўжо не важна. Уже не важна? Конечно. Нішто сабе. А я думала, момент уже не важна. Тоненькі хвостик павінны быць. Не, тут не хвостик. Яшчэ цікавей. Так, вось две шпількі, і звычайна былі чырвоныя, каб яны так сіметрычна выглядалі. Это уже такой... Як пацеркі. Все одно, як быццам бы раз. Цяпер падымаюцца сюды ж хвостики пояса. Ну-ка, ну-ка. А нічога сабе. Каралева. Каралева. І яшчэ раз, каб усё зафіксаваць. Я не ведаю, чаму вот наши жанчыны адмовіліся ад такой прыгажосці. Можна ж і сёння так хадзіць. Как паглядзіце на мяне, Оксана? Зато я цёпла. Не знаю, мне б такая паненка спадабалася. Пайшла на работу і сядзі сабе. Царыца, нечага там працаваць. Ну, калі ласка. Дзякуй вялікі. Як хораша, па-сапраўднаму вы выглядаеце разам. Ці часта вам даводзіцца спяваць у такім складзе? Не вельмі часта. І песня, якую мы зараз для вас праспяваем, з'явілася ў нашым рэпертуары не так давно. Нават скажу больш, што нашы зеленаборскія гледачы яшчэ не чулі яе ў нашым выкананні. О, это будзе прэм'ера песні. Так. І, напэўна, такі нейкі новы крок у вашага ансамбля, калі мужчынскі склад будзе не толькі граць, а й хораша спяваць. Сергей, нам ізноў пашанцавала. Не гавары. Трэба загадаць жаданне. Копо-копо криніченьку, неделячки дві. Любив дзяўчыначку, людям не завет.
Ой, жаль, жаль, не буде, возьмуть, я є люди, возьмуть, я є люди, майой не буде. Ой, жаль, жаль, не буде, возьмуть, я є люди, возьмуть, я є люди, майой не буде. А уже з моєї криничаньки орли воду п'ють. А уже мою дівчиночку до шлюбу ведуть. Ой, жаль, жаль, не буде, возьмуть, я є люди, возьмуть, я є люди, майой не буде. Ой, жаль, жаль, не буде, возьмуть, я є люди, возьмуть, я є люди, майой не буде. Один веде за рученьку, другий за рукав, третій йде голосячи. Любив, де не взяв. Ой, жаль, не помалу, любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив, де не взяв. Ой, жаль, не помалу, любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив, де не взяв. Ой, жаль, не помалу, любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив, де не взяв. Пригожость, правда, Лариса? Я заслухалася. Аж і не дыхае. Ну так, таму што гэта любімая песня ў маёй сям'і была ў маіх дзядоў і пэўна, што я з маленства яе чула, але ў такім выкананні ніколі. Я думаю, што гэта песня будзе ў вас хітом. А скажыце, калі ласка, ці ёсць у вас, можа быць, які-небудзь у калектыве абярэг? Ёсць у нас скрыня, сплеценая нашим смалявіцкім народным майстрам. І калі мы едзем на гастролі, мы заўсёды напаўняем гэты кошык нейкімі прысмакамі, пітвом нейкім і едзем на гастролі. Ну, а ўжо калі мы удала выступім, дык і поўны кошык вязем назад заўсёды. Оберегом может стать литерально любой предмет, только треба верить, что он тебе оберегает. Ну вось, а пра тое нам распавядзе Іван Іванович Крук. При слове «оберег» наша сучасна свядомасць часцей за ўсё хапаецца толькі, можа быць, за 2-3 рэчы. Ну, напрыклад, чырвоная стужка на запясці, або, скажем, крыжык, які мы носім на сабе. Нарадзілася дзіцятка, і было першае рытуальнае купанне. І тады у ночвую у вадзічку клалі зерне, жыта, туды клалі манету, для того, каб потым, так сказать, ну, спровоцировать тыя ці іншыя якасці ада чалавека. Туды падкладвалі пад купель грэбень і многае іншае. Вадзічку вылівалі, это зноў-такі прадуцыравальны абярэг. Вадзічку вылівалі пад нейкія садовыя дрэвы, каб у гэтага дзіцяці былі плады. Затым у мяне от у руках трымаю пояс. Навошта ён? Калі мы з вами убачым уважліва, так сказать, прыгледзімся да паводзін матулі, якая выйшла ў першы раз або ў 100-ы раз з дзіцем на вуліцу, то вы ведаеце, дзіця спавівалі, да? А потым зверху, як самы надзейны, або адзін з самых надзейных аберегаў, это пояс-спавівач. І тады вакол дзіцяці некалькі разоў, колькі пазваляла даўжыня гэтага пояса, абавязкова яго перавязвалі гэтым поясам-спавівачом для таго, каб, ну, адвесці чужыя цяжкія вочы. У кантэксце вяселля гэтых аберэгаў было, калі хочаце, амаль што з добрая сотня. Ну, што мелася на ўвазе? Матуля, адпраўляючы, так сказать, дачку замуж, а зноў-такі абавязкова павінна была наше белае адзенне сённяшняе, яно настолькі безабароннае, настолькі, ну, можна практычна сказаць, зусім безабароннае. Поэтому кожнай сёння маладой дзяўчыне, якая выходзіць замуж, я гавару, апавясайце сабе гэтым поясам аберегам. Гэта раз. З другого боку, давайте паглядзім, сёння пачалі трансфарміраваць той аб'ект, які называецца фатой, і ён, уласна кажучы, ну, функцыянальна не выконвае тую ролю, якую ён выконваў раней, а толькі, так сказать, эстэтычны аспект падкрэсліваецца. А на самай справе фата мела некалькі частак, і кожная з іх выконвала ролю аберега. Ну, напрыклад, мы гаворым, розныя каналы камунікацыі.
да, сувязі человека с человеком. Один из самых активных – это вочы. І поэтому одним з оберегів, словесних оберегів було «Соль тобі в очі, хто добра мені не хоче». І поэтому невесту обов'язково закривали фатой і в очі, да, то есть твар невесты повинен был быть закрытым. Затем еще один важный канал коммуникации – это наши руки. Мы витаемся. У гэты час передается что? Самая незвычайная, самая тонкая, самая деликатная информация. Поэтому невеста обовязково не на протягу всего веселья не могла быть с открытыми руками. Сегодня пальчатки, да? А коли вы поглядите, то в нашем традыцыйным вяселлі, тады, калі адорвалі маладых, не было того, што ёсць сёння. Калі маладых віншуюць голай адкрытай рукой, на якой Бог ведае, якая інфармацыя. А калі падыходзіць бабуля, вы ўбачыце прыгожую рэч. Яна клала сабе хусціночку, насовачку на руку і прасіла маладых. І маладыя, і маладая закрывалі, і яна віншавала іх, не кранаючы, уласна кажучы, гэтай рукой. Грошы, якімі адорвалі маладых, клали рушник на стол, затым ставили місу, і маглі сюды нават яшчэ, так сказать, класці хусціну, і толькі пасля гэтага складваліся грошы, да якіх ніхто не меў права дакранацца. Матулька брала гэтыя грошы, напрыканцы ўжо як закончыцца працэдура дзельбы карава і адорвання маладых, ішла ў кладоўку, і там павінна была, сёння моладзь кажа, пералічыць на здароўе, хай будзе так, але матуля павінна была проста дакрануцца да кожнай купюры, і калі эта купюра магла быць нагаворана, на якое паслана няшчасце, то матуля ішла быццам бы на амбразуру, перасцерагаючы маладых. То есть той, хто дакранецца першым, той і атрымае, так сказать, сабе гэты падарунак у двух косці. Вялікім святам, пасля якого заставаўся цудоўны абярег, это былі грамніцы. І поэтому, бачыце, самый галоўны атрыбут – это грамнічная свечка вялікіх памераў. 15 лютага бралі ўсе дадому і на працягу года выкарыстоўвалі у самых-самых широкім спектры сітуацый. Вот паглядзіце, лыжка, не просто лыжка, а тут выразана выява сонца. Это таксама адзін з моцных аберегаў. На гэтай барылцы, паглядзіце, тут вот колы, то есть апаясаны, зноў той самы пояс спавівач, то есть фактычна тая ж самая функція. Чаму я кажу, што гэта аберег? Да по той простай прычыне, што тут аберегам з'яўляецца практычна ўсё. Паглядзіце, вот вы думаеце, вот эта форма выпадкова зроблена? Нет, не выпадкова, потому что и ручка нашего гляка, вот она круг, так, вот тут той самый круг, хотя он, так сказать, больше на такие прамавугольник подобны, або, скажем, вот тут у барылцы, так сказать, зноў таки тое ж самое коло, або той самый заручальный перстёнок. Хотелось бы пожадать счастливой дороги и доброго лёсу, або так, як казали в народе, счастья, доли, хлеба, соли, крынічнай воды и ніякай бяды. Шерная лошадочка, Запрягай, батька, лошадку шерую, да шерую лохматою.
Пригоженная песня. Такий от святочний настрой, от як після Нового года, правда ж? Після сапраўднага Нового года. Ну ж ты не ведаешь, что святы працягваюцца, каляды на носе. А як у вас, у вашей мясцовости адзначаюць каляды? Мы со своим коллективом в прошлом году ходили калядовать. Посетили 8 хозяев, 8, певно, или 9, или 10. Ну, 10. Ага, уже пасля уже з ліку збіліся. Да, а потом мы праздновали в Доме культуры. Весело до утра праздновали. В этом году мы тоже планируем идти. Это будет завтра. Да, это будет как раз завтра. О, так вас уже чекають, ці не замовляють, каб зайшлі да, обов'язково. приглашают, уже Так у приглашают. гэтым годзе, каб трэба, каб не 8, а 8 раз по 8 28. хат. О, так яны Да. мяшок не дацягнуть. Так можна одного, толькі мужиков. Один мяшок У понес, нас мешок а с пустым есть, далее у нас пошли. мешок возили на машине. А цыганка у вас была? Была. От, гэта самы шыкоўны персонаж, самы выгадны. Ёй заўсёды даюць грошы. А у нас и песня есть такая. Были бы у меня гроши. Ото спявайце. Были у мяне ў каморы грошы, былі ў мяне ў каморы грошы. Ты піў і я піва, ты казаў, я насіла грошы для мілага Алёшы. Ты піў і я піва, ты казаў, я насіла грошы для мілага Алёшы. Былі ў мяне ў каморы грошы, былі ў мяне ў каморы грошы. Ты піў і я піва, ты казаў, я насіла грошы для мілага Алёшы. Ты піў і я піва, ты казаў, я насіла грошы для мілага Андрюшы. Былі ў мяне ў каморы вішні, былі ў мяне ў каморы вішні. Ты піў і я піла, ты казаў, я насіла вішні, пакуль яны не выйшлі. Ты піў і я піла, ты казаў, я насіла вішні, пакуль яны не выйшлі. Былі ў мяне ў каморы гусі, былі ў мяне ў каморы гусі. Ты піў і я піла, ты казаў, я насіла гусі для мілае Марусі. Ты піў і я піла, ты казаў, я насіла гусі для мілае Марусі. Было ў мяне ў каморы сала, было ў мяне ў каморы сала. Ты піў і я піла, ты казаў, я насіла сала, пакуль яно не стала. Ты піў і я піла, ты казаў, я насіла сала, пакуль яно не стала. Ты піў і я піла, ты казаў, я насіла сала, пакуль яно не стала. Ты піў і я піла, ты казаў, я насіла сала, пакуль яно не стала. Цудоўная песня. Вот люблю так гулять, каб на всю голову, як кажуть. А потім калядаваць, каб камора была не пустая. А скажите, вот усе аднолькава песні ў вашым рэпертуары прыжываюцца? Одна песня, правда, ішла трошки туговато, так, але потым Оксана Михайловна выдумала нейкі такі сцэнічны план для этой песні. У нас пачалі спеваць салісты эту песню, і нешта так атрымалось, што мы яе полюбілі, і таксама яе полюбілі нашы гледачы. Чи не парам, бо серце злюблю, не скажу правду, кого я люблю. Чи не парам,
Мы шчыра жадаем вам светлага святочнага настрою. І не толькі на гэтыя ўрачыстыя дні, а на ўвесь наступны год. І каб душа кожнага гледача спявала разам з фальклорным шоу «Спявае Беларусь». Спявайце разам з намі кожны тыдзень. Да пабачэння!